За першыя 4 месяцы этого года ў Вічебскай вобласці суды разгледзелі 13 адміністратыўных справаў за невыкананне военно-транспартнага абавязку. Гэта на 4 справы больш, чым за той жа перыяд мінулага года. Як аказалася, лідарамі ў колькасці выпадкаў транспартна-ваеннага сабатажу выступаюць прадпрыемствы Мёрскага раёну. І калі ў мінулым годзе раённы суд разгледзеў толькі 3 такія справы, то за чвэрць года сёлета ўжо 7. Дык няўжо абароннае ведомство ніяк не можа абысціся без грамадзянскай тэхнікі? Ці так па ўсім свеце? Об этом мы размаўляем с правооборонцем, у минулым войсковцем Паулом Левиновым. Я считаю, что страны с развитой экономикой такой ерундой не занимаются. То есть у них есть военный бюджет, который осваивается и который предусматривает вот эти все запасы, которые стоят на НЗ на случай каких-то военных действий. Як кажа правоабаронца, ёсць военный бюджет, у які павінны быць закладзеныя расходы на тэхніку ў мірны час для часу военна. Гэта не павінна вырашацца за кошт сельскагаспадарчай тэхнікі або прыватнай тэхнікі насельніцтва. Да і чым калгасная тэхніка можа дапамагчы абароне краіны? Эта техника, вы понимаете, она в полях плохо работает, да? Она сеять не может, убирать нормально не может. Поэтому на вопрос, как она поможет военным, поможет только, что она есть. А другой помощи от нее, например, я не вижу. А вось у Мёрскім военкамаце думаюць інакш. Таму і запатрабавалі ад кіраўніка сельскагаспадарчага прадпрыемства Любінова перадаць на правяранне 3 аўтамабілі, МАЗ і 2 УАЗы. Ды яшчэ з камплектамі запасных частак, шанцавым інструментам ды заправачным інвентаром. І ў дадатак да ўсяго яшчэ з пройдзеным тэхаглядам. Яны там у военкамаце з дуба ўпалі? Пасяўная ж ідзе. Тыя запчасткі калгас заўсёды перад самай пільніцай збірае як сабака косці. Дзясяткі гадоў вяскоўцы ходзяць у калгас на працу са сваімі рыдлёўкамі, шуфлямі, сякерамі ды ламамі. А на той тэхагляд грошы трэба, якіх увесь час не хапае. Мала таго, не заўсёды пад рукою кіроўца, які можа прыгнаць тую тэхніку пад военкамат. Ды наогул, чым там думаюць у тых военкаматах? Нібыта стараюцца ўмацаваць абарону краіны, а самі ж яе аслабляюць. Проведение учений с задействованием сельскохозяйственной техники в период, как говорится, посевной или уборочной, это вообще, я считаю, уголовное преступление, потому что это влияет на продовольственную безопасность страны. Але ж правяральнікам хоць кол на галаве чашы, бо не правераць яны, правераць іх. Таму склалі ў Мёрскім военкамаце паперы на дырэктара Любінова Васіля Хамёнка і накіравалі ў суд. 22 красавіка, якраз у дзень нараджэння правадыра ўсяго пралетарыяту, старшыня Мёрскага суда Ірына Яскевіч асабіста разгледзела эту справу. Самому Васілю Хамёнку не было калі цягацца па судах. Пасяўная ж? Вось і папрасіў он суддзю разгледзець справу без яго. Суддзя Ірына Яскевіч доўга чухала патыліцу, прыкінула ўсе абставіны справы і пастанавіла справу Васіля Хамёнка спыніць і вызваліць ад адміністратыўнай адказнасці. Чаму? Бо ён сам прызнаў факт учынення ім правапарушэння, раскаяўся і выказаў згоду на вызваленне адміністратыўнай адказнасці з вынясеннем папярэджання. Нехорошо. Чего уж хорошего-то? Якая нечуваная дэмакратыя ў Мёрскім судзе? Нават пагадзіцца на вызваленне ад адказнасці трэба? Можа і самому яшчэ вызначыць тую адказнасць? На вид у меня есть, Борис Петрович. У меня строгого с предупреждением нет. Ды і на халеру суддзі карат того дырэктара. Лайкаў, дзе не трэба, не ставіў, на непатрэбныя рэсурсы не падпісаны, круціцца, як вавёрка ў коле. Ды дзень нараджэння Леніна якраз. Вось папярэджання яму і хапіла. Як кажуць, і ваўкі сытыя, и овечки целые. Это называется анахронизм, да, когда вот это учет этой техники, а потом за невыполнение административная ответственность, а потом, то есть таким образом власть обеспечивает работу чиновников. Одни должны эту технику учитывать, другие должны ее проверять, третьи проверять тех, которые проверяют, и если они не проверили, составлять протокол. Четвертый судят за этот протокол. Пятый, если накладывается взыскание, это АПИ взыскивает деньги. И то есть все остаются при работе. Таму і падыходзяць у судах даволі мякка да падобных справаў і так званых вінаватых дужа не караюць. Хаця судамі это назваць цяжка. Так, ёсць будынкі, назвы на іх, ёсць людзі ў мантыях, а вось правасуддзем там нават і не пахне. Але ж як без правасуддзя?
Малады Лукашенко прыйшоў да ўлады якраз на тым, што народ хацеў справядлівасці. А цяпер ён растаптаў нават рэшткі той справядлівасці. Ды і маладосці ўжо няма. Лукашенко ўжо не зменіш, а вось усім выканаўцам задумацца варта. Зміцер Лупач, Белсат.